Алесь Харон, ты мой брат, каго зваць беларусам, роднай мовы сваёй не цурайся. Як не зрокся яе пад прымусам, так і вольны цяпер не зракайся. Ад дзядоў і ад прадзедаў, браце, гэты скарб нам адзін захаваўся. У сялянскай аграбленай хаце толькі ён не забраны астаўся. У старану беларус не падданы, гаспадарыў бы сам над сабою і далёка ў свеце быў знаны за літоўскай і ляшскай зямлёю. Але час прамінуў, і нядоля на народ як бы камень звалілась. Беларуская слава і воля адышла, адцвіла, закацілась. Не змяняючы шэрыя прадкі, працаваў ты, як вол, гаратліва, а ў хаце тваёй недастаткі, а на ніве тваёй неўрадліва. А чаму? Ты не здольны ці хворы, ці благі гаспадар, ці п'яніца? Мусіць, не, бо і іншым упору у цябе гаспадарыць наўчыцца. Светлы розум твой, брат, але дзетак ад цябе, як і ўсё, адбіралі, і на бацькаўскі родны палетак працаваць, памагаць не пушчалі. Хто хацеў, той і смеў рабаваць, без прыпросу з'язджаліся госці, абдзіраць, аб'ядаць, апіваць і крышыць гаспадарскія косці. Можа б, ты і памёр і загінуў, каб не вешчая мова баяна. Хто ж быў добры, яе хоць пакінуў. Як жа так, што яшчэ не забрана? Бо што бачылі госцікі герцы, і зямлю, і лясы, і кілімы, усё забралі. А мову ў сэрцы, у сваім сэрцы хавалі няслімы. Дык шануй, беларус, сваю мову, гэта скарб нам на вечныя годы, за пашану радзімаму слову ушануюць нас, брацця, народы.